Адных сваіх баевікоў Лукашенко прызначае на ўсё новыя кіраўнічыя пасады, а іншым замазваюць твары падчас публічнай сустрэчы. Тым часам жа ў Беларусі адбываецца калапс медычнай сістэмы. Паважанае гаспадарства, добрый вечар. Мяне зваць Зміцер Міцкевіч, і вы глядзіце праграму без акрэдытацыі. І менавіта гэтыя тэмы мы сёння будзем абмяркоўваць. А рабіць гэта са мной сёння будуць мае сябры і калегі. Анастасія Русецкая, вядучая Белсату. Добрый вечар. Добрый вечар. Павел Свердлоў, галоўны рэдактар Еўрарадыё. Вітанечка ўсім. І Валер Мацкевіч, прадстаўнік каардынацыйнай рады. Вітаю, Зміцер. Пачнем давайце, напэўна, з адной з найбольш цікавых прэзентацый, якія мы пабачылі за апошні час. Вось зараз тут у нас на монтажы з'явіцца, бабах. Хочу обратить внимание, ситуация остается напряженной. Давайте з простага. Як думаеце, дзеля чаго гэта было зроблена і вось які эфект улады задумвалі, таму што атрымаўся ён зусім адваротным, з таго, што мы пабачылі. Яны яўна не спадзяваліся на кучу мемаў і яўна не для гэтага была гэтая прыдумка. Як думаеш, вот, Паша, для чаго ўвогуле гэта было зроблена і чаму такая форма? Таму што, здаецца ж, калі гэта тыя людзі, якіх рэальна патрэбна заблюрыць, то з імі сустрэча, ў прынцыпе, не мусіла недзе анансавацца і публікавацца. А калі гэта тыя людзі, якіх і так все ведаюць, то на што тады? Ну, вось гэта і ёсць тая лагічная хіба ў афіцыйным, так бы мовіць, тлумачэнні. Да? Калі гэта сакрэтныя нейкія сілавікі, дык не трэба ўвогуле іх паказваць. І я думаю, што такіх сустрэч праходзіць дастаткова і ў АП, там, і ў розных ведомствах. Значыць, калі ўсё ж такі туды дапусцілі журналістаў, гэта не настолькі было сакрэтна, каб вось блёрыць твары. І вось гэта мы не баімся, да, і разбіваецца аб гэтую фармулёўку. Ну, то бок, ўсё ж такі гэтыя людзі не хочуць, каб ведалі іх у твар, не хочуць, каб ведалі іх суседзі, што яны сидзелі за тым сталом, і не хочуць, каб уся краіна ведала пра іх ролю вось у цяперашніх падзеях, у цяперашніх рэпрэсіях. Ну, а што гэта азначае? Я думаю, што кожны разумее сам. Людзям стыдна, па-першае, сорамна, і па-другое, яны баяцца. Но складана сказаць, чаго чакалі ўвогуле тыя, хто публікаваў гэтае відэа з заблёранымі сілавікамі. Мне здаецца, што яны нічога не чакалі, і нашыя ўлады, і нашыя прапагандысты, яны шматкроць ужо прадэманстравалі, што яны на некалькі крокаў наперад не думаюць. Да? Яны проста вось нешта кажуць, нешта выпускаюць у эфір, да, нешта гучыць, нешта паказваецца. А што будзе далей? Ну, нема вось аналітычнай гэтай працы. І я думаю, што журналісты БТ, якія зрабілі гэтую карцінку з заблёранымі сілавікамі, яны, канешне ж, не маглі нават падумаць пра тое, што яе ўспрымуць менавіта так, як яе ўспрынялі. Я не ведаю, ім сказалі іх заблёрыць. Ці это іх прыватная ініцыятыва, да, што вось так можна выйсці з сітуацыі. Але ну, гэта абсалютна не важна, мы да іх у галовы залезці не можам, да, і прасачыць іх логіку. Ну, але ты маеш рацыю, тое, што адбылося, гэта тое, што людзі пачалі блёрыць себе на аватарках і пісаць, ну, цяпер ты мяне таксама, відаць, узнагародзіць, да? Ну, цяпер ты мяне таксама, відаць, нейкую новую пасаду дадуць. Я ж адпавядаю таму, як мусіць сёння выглядаць на публіцы беларускі сілавік, там, беларускі чыноўнік, дзяржслужбоўца. Але ў тым, як весела гэта было, мне таксама не бачыцца нічога такого асабліва добрага. Як бы людзі перажываюць відавочна ну, трагедыю, перажываюць траўму. Ну і вось такая рэакцыя звонку весёлая, да, ну, за ёй, мне здаецца, таксама ёсць ну, не вельмі-то добрыя такія праявы. Ты тут закрануў одну вельмі цікавую рэч, гэта пра разуменне саміх сілавікоў вось гэтай сітуацыі. Мне тут у Валеры хочацца запытацца. Па-твойму, як адчуваюць сябе вось гэтыя заблюраныя людзі? У іх ёсць нейкае доўгатэрміновае ўяўленне таго, што будзе адбывацца і якім чынам яны могуць гэтую сітуацыю разруліць. Альбо там ва ўсёй сістэмы зараз вось выключна сітуатыўны падыход вось тушэння гэтых пажараў. Ну, напэўна, ні для кого не сакрэт, што ў сістэмы кадравы крызіс,
І вось я думаю, што можа адна з мэтаў ўсё ж такі гэтых заблюраных твараў гэта было, ведаеш, такое стварэнне міфу про тое, што ёсць нейкія такія сакрэтныя агенты, добрыя кадры, якіх мы дагэтуль яшчэ не ведалі, якіх мы дагэтуль яшчэ не бачылі, і што кароль не голы, і вось ёсць нейкая там світа, значит, верных, і вось у іх нейкая сакрэтная місія, і вось таму ніхто не мусіць іх бачыць, ведаць, і гэта зусім не таму, што яны баяцца ці ім сорамна перад людзьмі беларускімі, а тое, што, значит, вось у гэтым кантэксце знешняга ворага у іх ёсць нейкая сакрэтная місія, і ім хацелася, напэўна, стварыць уражанне, што яны, конечно, з гэтай місіяй абавязкова справяцца. Але, таму што ўсё занадта відавочна, вось гэта пераўтварылася ў гэты мем, таму што, беларусы ўсё ж такі гэта вельмі разумныя, кемлівыя людзі, і, уласна кажучы, вось такія танныя трюкі, з намі не праходзяць. І таму, безумоўна, на маю думку, уся гэтая гісторыя пра тое, што сёння мы маем людзей, якія фактычна праходзяць праз нейкую адмоўную селекцыю, калі людзей на пасады міністэрскія назначаюць без профільных адукацыяў, без вопыта. Гэта кажа проста пра тое, што сёння не кампетэнцыі маюць нейкую ролю, а лаяльнасць. А мы ведаем з гісторыі, чым гэта ўсё заканчваецца. І вось ад гэтага я якраз хацеў перайсці да наступнага блоку пытанняў тут, таму што вельмі цікавая рэч, гэта якраз прызначэнні, якія былі зроблены. Вось гэты новы наплыў гэтых званых сілавікоў на кіруючыя пасады, што нават там Шуневіча прыстроілі в таварыства паляўнічых і рыбаловаў. Мне здаецца, што увогуле сістэма ніколі не выбірала людзей адпаведных той пасадзе, якую яны займаюць. І, напрыклад, калі браць прыклад з гісторыі, калі я працавала яшчэ на белтэлерадыёкампаніі, яны пастаянна мяняліся кіраўнікі, і яны не былі тэлевізійшчыкамі. То есть гэта не нешта новае. Просто цяпер сістэма больш шукае, так бы мовіць, сілавікоў, якія б кіравалі. Як быццам бы гэтыя людзі будуць самыя адданыя сістэме. Магчыма, так? Валера, як ты думаеш? Ось з чым таксама гэта звязана, ці можа быць гэта пачаткам рэальна нейкай, зноў жа, не пачаткам, ці можа быць гэта рэальна працягам такой зачысткі в тых сферах, куды гэтых людзей расстаўляюць? Для мяне гэта відавочна. Цяпер для рэжыма ворагамі фактычна ёсць усе сацыяльныя сферы, людзі з розных абсалютна слоёў дабрабыту і так далей. І таму вось гэтае прызначэнне Шуневіча гаворыць проста пра тое, што яны да людзей з вудамі і тым больш са зброяй, якія мусяць хадзіць там на кабана ці там на аленя, яны ж разумеюць, што калі гэтыя людзі, у іх няма нагоды быць не толькі лаяльнымі, а просто спакойна глядзець на тое, што адбываецца, вось таму трэба тыя, хто будуць за імі сачыць, што яны сапраўды будуць хадзіць у лес на кабана. Але, ведаеце, напэўна, не здзіўлюся, калі агенты будуць у лесе правяраць, ці сапраўды там збіраюць бабулькі-лісічкі ці баравікі. То бок, сістэма сёння, рэжым сёння, ён аглядаецца кожную хвіліну, кожную секунду, таму што ёсць за што. Ведаеш, накапілась вось гэтая сума адказнасці, разумення, колькі гора, колькі бяды яны прынеслі кожнаму беларусу, кожную сям'ю, пачынаючы ад безадказнасці гэтай адносна ковіда, гэтай сітуацыі яшчэ з першай хвалі, калі памятаем. Я ўласна памятаю, як мы прывозілі у Віцебскую вобласць, у Шумілінскую больніцу гэтыя масачкі, і прыйшлося разбірацца там у ступенях першай, другой ці трэцяй для дактароў, што там абараняе ад гэтага віруса, што не. Я памятаю гэтыя твары гэтых лекараў. Тады ўжо было зразумела, што Лукашенко стварыў такі фейк успрыняцця, што ёсць нейкая сацыяльная дзяржава, але тады яшчэ гэты фейк ён праходзіў, ён
не здаваў гэты іспыт часам, іспыт гэтай крызы, а сёння ўсё відавочна, і яны ж добра разумеюць, што гэта спектакль, і калі гэтая камера БТ выключаецца, яны разумеюць, што там па-за кадрам насамрэч адбываецца. Да, Анастасія, я вось яшчэ што хацеў запытаць. Якраз такі, па-твойму, узровень вось гэтых кіраўнікоў, наколькі ён уплывае нават не на сам працэс, таму што гэта зразумела, а на атмасферу в калектыве. Ёсць нейкая безвыходнасць, да, вот калі ты там працуеш, а пасля табе прызначаюць вось табой кіраваць такога персонажа, які ў прынцыпе слаба разбіраецца не то што в твоёй сферы, а ўвогуле не зусім адстрэльвае, што навокал адбываецца. Неяк на БТ паставілі кіраваць з ідэолага з Новаполацка. Ці то з Нафтана ён быў, ці што, і як бы калектыў да гэтага заўсёды ставіўся так. Сёння адзін кіраўнік, заўтра іншы, паслязаўтра яшчэ новы, і ты можаш перажыць кучу гэтых кіраўнікоў, а для цябе нічога не зменіцца. Ты як працаваў, так і будзеш працаваць. Напрыклад, там, калі прыходзяць, там, ізноў ужо узгадваючы якога-небудзь ідэолага, то пачынаюцца нейкія такія патрабаванні кшталту, парадак у працоўных кабінетах, там, напрыклад, на сценах не мусіць вісець там нейкія плакаты, мусіць быць чыстенька. То есть чалавек пачынае рабіць тое, што ён умее. Ён не кіруе тым, у чым не разбіраецца. Ён пачынае рабіць тое, што ўмее. Патрабаваць. Альбо там, напрыклад, каб у 8 гадзін, альбо там у 9 усе былі на працы. То есть тое, што можа чалавек, тым і кіруе. Магу сабе ўявіць, да, вось гэта, напэўна, тое, што Лукашенко якраз меў на ўвазе. Нам патрэбен моцны кіраўнік. Вось вельмі цікава, як гэта ў Акадэміі навук будзе выглядаць, вось як гэты персанаж, які цяпер там апынуўся ў якасці кіраўніка, што гэта можа выліцца. У мяне ў гэтай сітуацыі наадварот узнікае пытанне, як адчуваюць сябе людзі, якіх ставяць кіраваць. То есть ты ведаеш, што гэта не твая спецыяльнасць. Ты нічога не ведаеш у той сферы, якой ідзеш кіраваць. Што ты пры гэтым думаеш? Вось гэта самае галоўнае пытанне, якое мяне цікавіць. Мне здаецца, што тут адказ відавочны, іх ставіць не кіраваць, а кантраляваць. То бок нават прызначаючы там новага міністра юстыцыі, Лукашенко сказал, да юрыстаў там хапае, якія будуць займацца юстыцыяй. А ты будзеш, у прынцыпе, тое, пра што казала Анастасія, займацца тым, чым ты, у прынцыпе, ўсё жыццё і займаўся. Кіраваннем, арганізацыяй працэс гэтага, з гледзяшча моцнага, крэпкага хазяйственніка і моцнага кіраўніка. І тое самае з Акадэміяй навук. Там гэта намеснік старшыні, ці у нас нават прэзідэнт Акадэміі навук, я ўжо не памятаю, можа там захаваўся прэзідэнт дагэтуль. Ён жа таксама, як прарэктары вось гэтыя па бяспецы ў ВНУ, і вось ён там будзе таксама правяраць лаяльнасць супрацоўнікаў. Бо у Акадэміі навук у структуры было вельмі шмат людзей, якія падпісвалі розныя звароты. Безумоўна, не ўсіх яшчэ дагэтуль сістэма выпалала, не ўсе яны звольненыя, і вось спатрэбіўся адмысловы чалавек, каб гэтую працу завяршыць і правесці да канца. То бок да гэтых людзей нельга, мне здаецца, ставіцца як да вось такіх паўнавартасных кіраўнікоў ведомстваў, як да людзей, якія будуць рабіць юстыцыю, якія будуць рабіць навуку беларускую, рухаць наперад. А калі яны не будуць рухаць все это наперад, то відавочна, што яны будуць стрымліваць ці, наадварот, адкатваць на нейкія пазіцыі, перад тымі буйкамі вяртаць, за якія, як уладам падаецца, гэта ўсё заплыло. І наступная думка, гэта відавочна не для развіцця і не для прагрэсу робіцца. Проста ўлады дзень пратрымацца, ноч прастаяць, усіх, хто супраць угод народнага адзінства, адсунуць, і зноў зрабіць выгляд, каб быў такі выгляд, што все хорошо, незгодных не засталося, старонка перагорнутая. Вось з гэтай задачай людзі з тымі кампетэнцыямі, якія прызначаюцца, яны могуць справіць.
Я думаю, што ў прынцыпе такіх людзей, калі прызначаюць, то ў іх і выбару асабліва няма, таму што гэта з той жа рубрыкі вось тая прапанова, ад якой немагчыма адмовіцца. З другога боку, напэўна, вось такі персанаж, калі яго прызначаюць у тую ж акадэмію навук, напэўна, так і думае сабе, ну і што, батанікі? Памагла вам ваша навука? Ну, зараз вот я вам пакажу, як патрэбна. Галоўны крытэр лаяльнасць, а прафесійныя кампетэнцыі яны недзе на там другім-трэцім месцы, ну, асабліва для кіраўніка. Ну і тут трэба адзначыць пра тое, што, напэўна, перад імі ставяць задачу перадухіліць ці не дапусціць паўтарэння таго, што было ў 2020 годзе. Калі паглядзім, у якія сферы іх накіроўваюць, гэта якраз такі тыя сферы, тыя групы, якія найбольш актыўна сябе праявілі як свядомыя беларусы. Вось падчас перадвыбарчай кампаніі мы паглядзім юрысты, навукоўцы, студэнты, вось тыя, хто сябе праявіў асабліва. Ну і зразумела, што Шуневіч патрапіў на тую пазіцыю менавіта пасля таго здарэння і таго ўчынка, які зрабіў Андрэй Зельцар. І яны разумеюць, што Андрэй, пэўна, не адзін, а он сапраўды не адзін такі чалавек, які пэўна гатовы такім чынам абараняць свой дом, сваіх блізкіх, сваю сям'ю. Ну і таму яны імкнуцца дзейнічаць такім чынам прэвентыўнымі такімі метадамі. Дарэчы, раз мы ўжо загаварылі пра гэтак званых сілавікоў, тут вось з'ехалі ў гэтую тэму, не магу не прыгадаць ініцыятыву аднаго з губазікаў. Люди, которые сбежали из нашей страны, ненавидят ее и сегодня работают в интересах западных стран, не должны иметь права называться белорусами. Если они отвернулись от страны, почему страна не может отвернуться от них? В результате они не смогут приехать в Беларусь в свободном порядке, не смогут участвовать в электоральных процессах общественно-политической жизни государства. Дык вось як думаеце, наколькі ўвогуле гэта рэальна? Яны могуць дайсці і да такіх захадаў, хоць бы там, я не ведаю, нейкі 1-2 прэцэдэнты стварыць. Анастасія, як ты думаеш? Прагназаваць уладаў нашых вельмі цяжка, па-першае, па-другое, з аднаго боку, каб дайсці да гэтага, то гэта, натуральна, трэба мяняць законы. З іншага боку, канстытуцыю і так далей. Таму што чалавека ж нельга пазбавіць грамадзянства па нараджэнні. З іншага боку, прымаць законы для іх, што называецца, на раз-два. Падпісалі, увялі змяненні і так далей. Але мне здаецца, на гэты момант гэта проста застрашванне. І таксама цікава, чаму гэта менавіта ізноў жа выказванне самога губазіка. Не там каго-небудзь, я не ведаю, ад канстытуцыйнай там камісіі ці там яшчэ каго-небудзь, а менавіта губазіка, які мае нейкі свой шлях у цяперашняй сітуацыі. Гэта цікава. Але мне здаецца, што на цяперашні момант гэта застрашна. Да просто гэта ўсё, гэта працяг вось гэтага славутага ізноў жа губазікаўскага «не мы фашысты, вы фашысты». Ну цяпер пачынаецца не вы любіце Беларусь, мы любім Беларусь. Да? Не вы сапраўдныя грамадзяне, а мы сапраўдныя грамадзяне. Ну насамрэч, мне здаецца, што сапраўдныя грамадзяне і патрыёты і тыя, хто сапраўды любіць Беларусь, а не ўладу. Сваю ўладу, ўладу ў сваіх руках ці вось беларускую ўладу ў шырокім сэнсе, да, якую ачольвае цяпер Лукашенко і вось гэтай вертыкаль. Да, яны все робяць якраз таки адваротнае таму, што робіць губазік. Вось, я уже крыху раней сказаў, да, улады яны цягнуць краіну у мінулае. Яны хочуць, каб узнік ізноў вось гэты палітбюро, да, з'езды ЦК КПСС у выглядзе ўсебеларускіх народных сходаў. Яны хочуць планавую эканоміку. Так все было просто. Завод, ты вырабляеш столькі, мы это везем туды, там это все распіхиваецца у нейкія рукі. Да? Яны хочуць вось гэты тотальны кантроль. Яны хочуць, каб было толькі дзяржаўнае тэлебачанне і ўвогуле толькі дзяржаўныя сродкі масавай інфармацыі. То бок гэта ўсё адкат туды вось у канец 80-х, у сярэдзіну 80-х. Ну і што да твайго пытання, мне здаецца, што гэта, канешне,
пагроза канкрэтным людям, тым самым галоўным ворагам гэтага рэжыма, якія навідавоку лідарам цяперашнім апазіцыі і масавым пазбаўлення грамадзянства быць просто не можа. Да? Гэта, я не ведаю, наколькі негатыўную хвалю ізноў жа гэта можа выклікаць у грамадстве і ўнутры Беларусі і па-за межамі, да? Калі гэта набудзе нейкі масавы характар. Але ізноў жа ўлады не думаюць на некалькі крокаў наперад. Яны хочуць зрабіць больна сваім ворагам тут і цяпер. Да, пасадзіць самалёт, там прыняць яшчэ які-небудзь закон, закручваючы гайкі. Вось. І такім чынам некалькі такіх рашэнняў, я думаю, што сапраўды могуць быць прынятыя. Але людзі, у дачыненні да якіх гэтыя рашэнні будуць прынятыя, я думаю, яны і самі разумеюць, і ўсё грамадства разумее, што не Губазік і не улады, і не Лукашенко асабіста маюць права надаць ці адабраць тым больш беларускае грамадзянства. Яно даецца чалавеку па нараджэнні, і гэтага як бы не зменіш. Прыналежнасці да Беларусі гэтага вось не адбярэш. Тут наогул, ведаеце, складана прагназаваць, даколькі вось мараз можа дайсці. Мы разумеем, што у нас правовы дэфолт, і мы разумеем, што можна чакаць ад рэжыма, які там загнаны як звер, ранены ў гэты кут, што ён можа рабіць, таму што ў прынцыпе іх мала цікавіць, што будзе думаць і міжнародная супольнасць, і наогул грамадства. Напэўна, яны разлічваюць, што вось калі, мовна кажучы, пэўныя людзі прыйдуць там ці ў Кіеве, ці ў Варшаве, ці ў Вільні, ў амбасаду беларускую з мэтаю памяняць пашпарт, ім ветліва прапануюць паехаць у Менск. Калі яны разлічваюць, што хтосьці паедзе там у Менск памяняць пашпарт, і такім чынам гэтыя людзі будуць затрыманыя, гэта даволі такія нейкія дзіўныя думкі, але я разумею, што яны пазбаўлены нейкага стратэгічнага мыслення, яны сапраўды думаюць рэактыўна, сапраўды даволі так па-юнацку, па-дзіцячы, а мы вас грамадзянства лишим. В прынцыпе, ніхто ж іх не асацыюе з Беларуссю, з краінай, з дзяржаўнасцю. Яны толькі ў сваіх муроях стварылі гэты вобраз, дзе Лукашенко гэта ёсць дзяржава, гэта ёсць Беларусь. Але пасля асабліва 2020 года гэтыя ўсе паралелі разбураны, няма ніякіх, ведаеце, перадумоў так разважаць, што все разумеюць, што гэта хунта, якая захапіла ўладу, нічога не мае агульнага з Беларусю, з дзяржаўнасцю, не мае права вырашаць, тым больш пасля таго, як прыйдуць перамены ў Беларусі, гэтыя ўсе законы, калі яны нават будуць прыняты, яны ж будуць адменены, ніякага сэнсу мець не будзе стратэгічна. І вось тут мы падыходзім да вельмі цікавыя рэчы. Сказалі мы пра то, што ім па барабану на рэакцыю грамадства, і мне здаецца, гэта якраз вельмі добра адлюстроўваецца гісторыя, якая адбываецца проста цяпер у Беларусі з аказаннем планавай медычнай дапамогі. Спачатку гэта адмяняюць, пасля Лукашенко кажа, што нібыта гэта трэба вернуць, але пытанне ў тым, як вернуць, калі адмянілі-то з прычыны таго, што немагчыма аказваць гэтую дапамогу. Даданыя моцнасці, яны просто так вось ніадкуль не возьмуцца. Ковид не только на данном этапе придавил грипп, то есть не болеют люди гриппом практически, но и онкологи подозревают, что и онкология значительно упала не потому, что люди не обращаются, они это уже заметили, а что-то вот происходит такое. А ніхто вось з таго, што мы бачым, глобальна гэтую праблему вырашаць не збіраецца. Тут ужо пайшлі чорныя жарцікі кшталту вось гэта пенсійная рэформа Лукашэнкі, гэта коронавірус. Гэта вот выглядае на тое, што яны, можа быць, так цынічна, напэўна, такім жа чынам вось пра гэта і думаюць. Пакуль ты задаеш гэтае пытанне, ўжо сённяшняй раніцы масачны рэжым фактычна адменены, напрыклад, да, то бок тое, што в Беларусі гэта вось так працуе, Лукашенко нешта кажа, пасля рэальнасць падганяецца пад яго, яно чарговы раз спрацавала, і мне больш цікавіць і больш здзіўляе тое, як гэта
прэс-служба яго спрабуе выдаць за нейкі плюс. Да? Там было так і напісана: глядзіце, якая крутая дыктатура. Неправільнае рашэнне можа быць адмененае адной фразай. Да? Ну, вы глядзіце, якая не крутая дыктатура. Правільнае рашэнне можа быць адмененае адной фразай. І хто сказаў, што гэтае рашэнне было неправільным? Той чалавек, які сам, у прынцыпе, на той же самой нарадзе прызнаўся, што ён не з'яўляецца экспертам і што ў него для барацьбы з каранавірусам ёсць там Мінздароўя, дактары і гэтак далей, і гэтак далей. То бок тут ізноў жа ілюзія працягваецца таго, што гэтымі працэсамі ўлада неяк кіруе, што яна з ім неяк змагаецца, а галоўнае гэта добра трымаць галоўку, да, паказваць, што ўсё пад кантролем. Гэта таксама шматкроць паўтараецца, да, чыноўнікамі самых розных пасадаў. Вось. І ну, а што насамрэч пад кантролем? Калі распавядаюць пра чэргі да могілак, так, или распавядаюць пра тое, што моргі перагружаныя, калі з'яўляюцца фотаздымкі ложкаў, якія стаяць у сталовай, да, у брэсцкай лякарні, калі з'яўляюцца фота дакументаў, як паклалі ковідную пацыентку на канапу у калідоры лякарні, да? Ну і вось на гэтым фоне заявы пра тое, як все класна і што маскі можна больш не насіць, гэта цынізм відавочны. Я б яшчэ хацеў звярнуць увагу на адну заяву пра тое, што каранавірус неяк памагае змагацца з онкалогіяй, якая прагучала тут таксама днямі. Маўляў, менш стала онкалагічных пацыентаў праходзіць у лякарні. Ну і што тут сказаць, да, онкалагічныя захворванні адразу пералічаліся у якасці такіх абцяжарваючых фактараў пры каранавірусе. І з таго, што менш стала праходзіць пацыентаў, мне здаецца, вывод выснова відавочная, да, чаму гэта так адбылося. І гэта зусім не выснова пра тое, што каранавірус дапамагае лікаваць рак. Але вось такімі псеўда здагадкамі, да, і псеўдаупэўненасцю сапраўды людзей змушаюць думаць, што ўсё нармальна, што маскі можна не насіць і так далее. Чалы недавно сказаў, што нармальны палітык у такой сітуацыі максімальна пужае людзей, каб людзі не недооцэньвалі пагрозу, каб людзі рабілі максімум для сваёй бяспекі. А калі людзі не пужаныя, калі ім кажуць трактар і вірус не летае, тут, значит, яго няма, то людзі і берагчыся не будуць, і маскі не будуць насіць. Ну і калі шчыра, не ведаеце, засталіся ў Беларусі яшчэ сем'і, у якіх хаця б хто-небудзь са сваякоў не загінуў ад каранавіруса ці не перанёс гэтую хваробу, ну, нейкай цяжкай форме, не прайшоў праз лякарню. І мне здаецца, што ўсе такія сем'і, яны зрабілі нейкія высновы. Ну, мусіць зрабіць. Анастасія, по-твоему, вось рэакцыя грамадства на гэта якой можа быць? Мы можам убачыць, скажем так, ну, зразумела, што гэта все больш накаляе сітуацыю. Але, по-твоему, скажем так, могуць быць нейкія рэальныя крокі, таму што цяпер-то ўжо больш складана, да, займацца нейкай там рэальнай дапамогай хворым і рэальнай дапамогай гэтым шпіталям, куды гэтая рэакцыя можа быць скіравана і ўвогуле, скажем так, людзям-то што рабіць? Ну, я спочатку хотела павярнуцца до папярэдняга твайго пытання наконт вось гэтых рашэнняў. Давайте ізноў жа казаць пра тое, што гэта не ўпершыню, калі нейкае рашэнне прымаецца на ўзроўні ніжэй за Лукашэнкі, і яно існуе дзень умоўна і адмяняецца. Гэта адсутнасць абсалютнае дэлегавання абавязкаў і абсалютная адсутнасць інстытуцыяў, якія б вырашалі нейкія праблемы. То есть Лукашенко, ён эксперт ва ўсіх сферах, і, адпаведна, ён можа адмяніць любое рашэнне. Гэта не навіна. Па-другое,
чаму вось гэта замоўчванне альбо там, напрыклад, што маскі ўжо не трэба насіць, і там з аднаго боку як бы прызнаем, што ёсць хвароба, а з іншага боку ничего же страшного не происходит. Я думаю, что тут такі савецкі падыход, як у той песні «Нам нужна одна победа, мы за ценой не постоим». І тут таксама трэба сказаць, яны хочуць сказаць, што мы перамаглі, таксама як і ў Расіі гэта гучыць, мы перамаглі ковід, мы найлепшыя, у нас сфармаваўся там кшталту імунітэт і гэтак далей, мы перахварэлі і не заўважылі. Але не, гэтага не будзе. Але тым не менш яны упарта спрабуюць гэтага дамагчыся. Што ж да рэакцыі? Я думаю, што рэакцыі не будзе ніякай. То есть запужаныя беларусы будуць існаваць у той сітуацыі, якая ёсць, і кожны будзе змагацца сам нас. Кожны будзе спрабаваць займацца самалячэннем з таго, што я бачу, просто гэта немагчыма чытаць. Калі спачатку людзі пішуць, што у сацыяльных сетках, што, напрыклад, не існуе гэтага нічога, тому што я не ведаю, хто ім убіў галаву, ці гэта сапраўды на беларусаў настолькі дзейнічае вось гэта тое, што кажуць улады, нягледзячы на тое, што як бы беларусы не прымаюць у большасці сваёй уладу. Тым не менш, тая прапаганда, якая льецца, яна, магчыма, дзейнічае больш, чым мы ў гэта хочам верыць. І людзі пішуць спачатку, што фігня, гэта ўсё прыдумалі, нічога не існуе ніякага каронавіруса. Пасля гэты чалавек захварэў на каронавірус і не звяртаецца да лекараў. У яго можа быць высокая тэмпература, яму пішуць: ты выпі такі антыбіётык, ты выпі такі антыбіётык. То есть гэта страшна, але я не бачу рэакцыі, што цяпер неяк мабілізуецца грамадства, што яны выйдуць. Не. Не готовыя. Мне здаецца, кожны будзе змагацца сам нас з гэтай праблемай. Я дакладна разумею про тое, што гэтыя працэсы, якія зараз адбываюцца, тое, што рэжым зноўку дэманструе абсалютна нейкую незацікаўленасць у тым, каб забяспечыць нейкія першасныя магчымасці захаваць жыццё беларусам. Сапраўды ў кожнай сям'і хтосьці перабалеў, сапраўды хтосьці са знаёмых пахаваў блізкіх просто з-за таго, што там своечасова не прыехала хуткая, просто з-за таго, што па тэлефоне прапанавалі выпіць 2 таблеткі парацетамола замест таго, каб шпіталяваць. І я думаю, што вось у беларусаў зноўку пачынае накаплівацца гэты праведны гнеў. І я ўпэўнены, што ў свой час, калі супадуць шэраг фактараў, беларусы зноўку заявяць пра сябе. Таму што вось гэты пратэсны настрой, асэнсаванне таго, што мы вартыя гэтых пераменаў, тое, што мы перараслі тых, хто імкнецца намі кіраваць і казаць нам, як нам жыць, вось яно нікуды не падзелася. Яно просто шукае, як гэты вулкан свайго часу, каб адбыліся тыя працэсы, якія мусяць былі адбыцца справядліва ў 2020 годзе. Мне просто зараз здаецца, што рэжым займаецца разбурэннем ужо падмурка піраміды Маслоў, таму што ні пра якую рэалізацыю ўжо гаворкі няма. Нават там пра эканамічны дабрабыт гаворкі няма. Ідзе зараз гаворка па факце пра бяспеку. Просто што людзям вельмі складана пачуваць сябе бяспечна, знаходзячыся ў Беларусі. Банальна пачуваць абароненасць свайго жыцця. І мне здаецца, што гэта просто з кожным днём робіцца ўсё больш відавочна. І зразумела то, што адбываецца гэта фрагментацыя, што для сябе рэжым-то забяспечвае ўсе гэтыя рэчы. У іх-то якраз нармальна ўсё. У пэўных колаў, то бок, у пэўнай вось гэтай эліты гэтак званай. А для ўсіх астатніх відавочна, што гэта ўсё недасяжна. І все больш і больш разбіваюцца, разбурваюцца гэтыя падмуркі нават. Менавіта сама бяспека, што ты не можаш ведаць, там перажывеш ты пэўны час ці не перажывеш. Перажывуць твае родныя там вось гэтую хвалю каронавіруса там ці яшчэ штосьці, ці не.
тое, што беларускія ўлады адарваныя ад рэчаіснасці і жывуць нейкай сваёй бурбалцы. І вось як слушна заўважана тое, што рашэнні, якія прымаюцца ніжэй за Лукашэнку, могуць быць адмененыя у любы наступны дзень, калі яны не спадабаюцца. Да, у нас же дыктатура, у нас же так класна. Гэта, безумоўна, не надае стабільнасці ў жыццё беларусаў. І вось днямі таксама была прэзентаваная такая дзяржаўная сацыялогія, да, была у нацыянальным прэс-цэнтры нават паказаная, да, апытанка пра каштоўнасці беларусаў, вось менавіта афіцыйная, да, і вельмі цікава, што там стабільнасць ехала у сярэдзіну спіса у каштоўнасцяў, да, і яшчэ можна нагадаць, што ў нас у краіне колькі там 4000 экстрэмістаў ужо, да, і колькі іх яшчэ ходзіць незлоўленых, гэта вось па звестках з нашых сілавых структур, са следчага камітэта, там з пракуратуры. Да, то бок Беларусь уже зусім не такая стабільная краіна, якой яе малявалі для турыстаў і для сваіх грамадзянаў там 5, 4, нават 3 гады таму. І гэта ўсё, гэта пытанне ўзроўня жыцця. У стабільнай краіне, якая мае нейкі пэўны вектар развіцця, людзі, яны упэўненыя ў сваёй будучыні. Яны ведаюць, што калі з імі нешта здарыцца, ім акажуць дапамогу. Што ёсць, вось працуюць вось такія механізмы. Ну, а ў Беларусі мы што ведаем? Да? Можа, ёсць ложкі, можа, няма ложкаў. Як бы гэтым дэкларацыям уладаў яны нават паміж сабой разыходзяцца. Недавно злавілі на вось такім разыходжанні статыстыку Мінздрава, якая публікуецца кожны дзень, і словы міністра пра тое, колькі вольных ложкаў засталося ў Беларусі. Па статыстыцы выходзіць, што 22,5 тысячы пацыентаў лікуецца зараз вось менавіта ў стацыянарах, а з яго словаў было вынікала, што 29,5. Да? То бок у гэтым плане я ізноў жа хачу пагадзіцца з размоўцамі у гэтай праграме. Беларусам застаецца разлічваць толькі на саміх сябе. Кожны пачынае змагацца за сваё ўласнае жыццё, за сваё ўласнае асяроддзе. І навошта ім такія ўлады ў гэтай сітуацыі? Мне здаецца, што самы час гэтым самым уладам задаць сабе гэтае пытанне. Калі яны толькі дэстабілізуюць сітуацыю, калі яны толькі уяўляюць пагрозу для беларускага грамадства, калі яны сабой сімвалізуюць гвалт, затрыманні, уварванні ў кватэры, да, то можа наспеў час развярнуцца і нешта змяніць у тым вобразе, да, у тым іміджы, які склаўся. Бо все больше и больше людей будзе разумець, што не такая ўлада патрэбная ў краіне ў 21 стагоддзі. А гэта ў сваю чаргу можа справакаваць якраз гэта, да, а не нейкія лелькаводы там з-за мяжы. Можа справакаваць наступныя пратэсты. Але ўлады робяць усё сёння, каб да гэтых пратэстаў краіну наблізіць, як мне кажется. Вось на гэтым моманце мы, паважанае спадарства, і скончым сённяшнюю праграму, да развітаемся з нашымі спікерамі. Лукашысцкая пачвара сапраўды дабралася практычна да кожнага беларуса, але рэжым робіць усё магчымае, каб як мага больш нашых суайчыннікаў задалося пытаннем: а на што ўвогуле патрэбна гэтая банда калгасных дармаедаў? Вы глядзелі праграму без акрэдытацыі. З вами быў Зміцер Міцкевіч. Добрага вам вечару і добрых выходных.